Это всіх вітаем, хто будзе слухаць гэты падкасцік. Мы пачынаем з сербскім ножом рабіць падкаст «Чужая ніва». Таксама з намі будзе гэты падкасцік весці. Гэты чалавек сам сябе прадставіць. Прывітанне, Алесь Плотка, Байсан. Вось. І для такога пілотнага выпуску мы абралі тэму. Як тэму? Мы просто хацім паразважаць, паразмаўляць на тэму каланіялізму, імперыяў, дэкаланізацыі і ўсей гэтай вось барады, карацей. Вось, Алесь, давай ты пачнеш нейкі такі абмалюеш нам краявід па гэтай тэме і тады будзем ўжо разважаць. Краявід вельмі іранічны атрымліваецца, бо мы ўвесь 25-й год збіраліся пагаварыць на гэтую тэму і на шэраг іншых, і дачакаліся моманту, калі Трамп бомбіць Венесуэлу, і ў цэлым вся посткалоніал старіс і вся гэта філасофія, я, шчыра кажучы, не ведаю, куды яе сёння прылажыць, ад чаго адштаўхнуцца. Бо дуже багаты час, доўгі час, як мы існавалі, што тут мы ў постсавецкім рэгіёне, ёсць там заходнія посткаланіяльныя студыі, у Штатах, у Англіі, у Францыі, ёсць, груба кажучы, заходні свет, пад якім мы разумеем, дэмакратычныя краіны захаду, вельмі это все абагульненне, але так, і нейкія там пячорныя іншыя краіны, типу Расійскай Федэрацыі ці Кітая, якім пофіг дэмакратыя, гэта ўсё. І гэта была такая ясная дыхатамія, дэмакратычная і недэмакратычная. І США было сімвалам, уласна, напэўна, адным сімвалаў. Таму, Сергей, я не ведаю, чаму я тут маю акрэсліць. Я магу падзяліцца вось гэтай фрустрацыяй, якая дакладна зараз разгубленасць. Я думаю, што ўсе людзі, якія слова дэкаланізацыя чуюць не першы раз у сваім жыцці, напэўна, сёння недзе у гэтай самай сістэме каардынаты, можа быць, мы нешта нагаворым. Добра, будзем тады ў пошуках гэтай ідэі дэкаланізацыі ці ў гэтай разгубленасці разважаць неяк. Бо я, напрыклад, сябе ніколі не лічыў ані там адэптам гэтых дэкаланіяльных студый ці там нейкім дэкаланізатарам і гэтак далей. І я пачаў ввогуле з такога акрэслення паняцця імперыі. Ввогуле, што гэта такое. І першае, што б я таксама падкрэсліў, гэта тое, што імперыя з'яўляецца аднім з, мне падаецца, найбольш такіх устойлівых тыпаў дзяржаўнага існавання, суіснавання людзей. Яна, вось, першая імперыя чалавецтва, можна так сказаць, яна з'явілася 2500 гадоў да Раства Хрыстова. Гэта акадская імперыя, і вось далей чалавечыя нейкія супольнасці, яны існавалі як імперыі. Таксама вось, што яшчэ акрэсліў бы, само слова імперыя, гэта лацінскае слова, імперыум, яно азначае проста загад, ці уладу, ці прымус, то бок мае некалькі акрэсленых значэнняў. Увогуле рымляне разумелі уладу вельмі так цікава, і нам шмат чаму можна ў іх навучыцца, мне падаецца, а яны ее падзялялі. І вось гэта таксама уводзіны пэўныя, нам яны будуць, можа быць, цікавыя далей пры разважанні. Рымляне, яны імперыум разумелі ў першую чаргу як вайсковую ўладу, так, як нейкую ўладу, якая базуецца на моцы, як прымусе і моцы як гвалце, напрыклад. Таму вось імперыі, яны вось у гэтай плашчыні можна разважаць пра іх як форму дамінацыі, можа быць, адной супольнасці палітычнай над вось нейкай іншай палітычнай супольнасцю. І ў гэтым сэнсе імперыя, яна суправаджае існаванне чалавецтва, вось самага яе там з чалавецтва, не ведаю, там з люлькі, і будзе, я думаю, яшчэ існаваць там 1000 гадоў, пакуль будзе існаваць чалавецтва. Вось моя такая думка.
Таму што гэта проста прырода чалавечая, прага да гвалту, прага да прыніжэння бліжэйшага свайго там сябры, суседа і гэтак далей. Вось што на гэта можна, якая думка ў цябе ёсць у гэтым сэнсе? Ну, тут адразу ўзнікае пытанне, тады як жыць далей, калі мы ну, ты правильно все сказаў, акадэмічна, безумоўна. Як нам далей выбудоўваць сябе як нацыю, у што верыць, калі мы беларусы мірныя людзі, это не зусім пра імперскі лад мыслення. Ну, таму што імперыя, як ты, не ты апісаў, просто канстатаваў, гэта заўжды, калі не вайна, то мілітарнасць і вот это разуменне моцы. І вось мы зараз, мне здаецца, што мы стаім, кажучы цытатамі, на пароге грандзіознага шухера сусветнага. Гэта будзе зараз просто дзень за днём. Сусвет будзе змяняцца, я баюся, у вельмі драматычным сэнсе, бо мне здаецца, раней быў нейкі баланс веры, у права там сусветна, у гэта, і што правы чалавека, у правы там міжнародныя. Я прынамсі, я ў гэта веру. Это началося яшчэ там са смерцю USAID, як інстытуцыі, якая тут з гэтыя, як сказаць, акрэслівая імперыю правоў чалавека, не знаю. Ну, імперыю, я згодны ў гэтым сэнсе. Мы можам так абмяркоўваць ЗША як імперыю, якая проста, мне падаецца, яна дамінавала, і сёння наша разгубленасць, яна ў першую чаргу, гэта разгубленасць людзей, якія бачаць сыход з вось гэтай пляцоўкі сусветнай гегемона, так? Адной з імперыяў, якая панавала, якая была імперыяй пры ўсіх там сваіх перавагах ці недахопах. Гэта была імперыя правоў, была імперыя суда, была імперыя ўсё ж такі права, так, закона. І сёння мы, бачачы ўвогуле, як это вось адбываецца сыход з сцэны там, з міравой пляцоўкі гэтай імперыі, мы вось в разгубленасці, так? Мы не ведаем, што і як будзе далей. Не, будзе, як, можна спрашчаць і казаць, што раней мы былі на вяселлі, спачатку все знаёміліся, там, з боку жаніха, невесты, а зараз мы ўжо ўваходзім у стадыю п'янага махача. Зноў, гістарычна нічога ж новага, як бы не адбылося, так. Мы это просто, наша пакаленне жывых, яно пры гэтым не прысутнічала. Калі вельмі базава па вершках пагартаць гісторыю, так-то было дуже доўгі час, у прынцыпе, да 20-го стагоддзя і да хіба вось да ўсіх гэтых канцэпцый, да АБСЕ, да Хельсінскага акта, да пост-World War II, як бы па-нашаму гэта сказаць, да пасляваеннага свету, дзе гэта як такую сацыяльную дамову людзі вывелі, і все, яна больш не працуе, то бок далі, што будуць моцныя біцца з моцнымі, гэта проста права сілы. Мы разумеем, ёсць Кітай на мапе свету, ёсць ЗША на мапе свету, і вот Расійская Федэрацыя таксама ёсць на мапе свету. На жаль, ўсё яшчэ існуе. Я стрымаўся, да, а ты сказаў. Але, тым не менш, то бок логіка развіцця падзеяў далейшая, якая, напэўна, што проста людзі будуць біцца за рэсурс і за сферу ўплыву. Гэта гучыць, у прынцыпе, нават мовай прэзідэнта США, што вось заходняе паўшар'е, гэта наша, Так, дактрына Монро зноў свае правы ўваходзіць, так, і... Мы кіруем всімі Амерыкамі, і тут наша сфера, просто гэта артыкулюецца, в прынцыпе, напрамую. Добра. То бок гэта з гістарычнага пункту гледжання гэта такой проста пэўны этап нашага чалавечага існавання, так? Але для нас, для людзей, якія першы раз жывуць у гэтым свеце, все ж такі штосьці новае адбываецца. Мы можам паглядзець, як гістарычна адбываліся змены гегемонаў, проста прамовіць гэта і сказаць, што сыходзілі з міравой сцэны, сусветнай сцэны, гэтай гегемоны, такія як Вялікая Брытанія, так, у свой час, як Галяндыя, так, Нідерланды цяперашнія, яны таксама заходзілі з сусветнай гэтай мапы. І кожны гэты працэс, ён суправаджаўся перыядам такіх нестабільнасці, войнаў, там, канфліктаў у ўсім свеце, і пэўным падзелам гэтага пірага, так?
ось сусветнага. Але якая наша роля тут як беларусаў? Якое наше месца? То бок, дзе мы знаходзімся, абмалюем, і чаго нам чакаць, і што мы будзем рабіць? І што нам рабіць? Ну, да, тут зноў я-то думаю, што у нас генетычна для беларусаў-то нічога новага. Ну, так. Гістарычна нам-то прасцей за ўсіх. Калі пачало калашмаціць там штаты, я багата з кім размаўляў са знаёмых амерыканцаў, каго я заспакоіў, таму што людзей з'яўляліся там такія незнаёмыя для іх пачуцці, як, напрыклад, сорамна за свой пашпарт, сорамна быць амерыканцам, моя краіна робіць некую ганебную фігню, тым кажа, мой ты коцік, да, я беларусік, я табе хадзі пашкадую, все нормально, вы это не умеете, вам все покажем. Для нас, а калі ў Беларусі было некае адэкватнае жыццё ў плане войнаў, ніколі не было, можа, у полацкім княстве. Не, в Великім княстве Літоўскім мы хаця б былі суб'ектамі, так? Мы былі імперыяй у пэўным сэнсе і былі суб'ектам на гэтай мапе, але калі пагартаць так, што там кажуць розныя хлопчыкі разумныя тыпу Мершаймера нейкага, якія разглядаюць наш рэгіён, ввогуле ўсходнееўрапейскі, як проста арэну барацьбы сусветных мадэляў, там некаторых там сусветных сістэмаў вось гэтых, так, заходняй і ўсходняй, там дыктатарскай і умоўна дэмакратычнай, і мы тады сябе знаходзім у цэнтры вось гэтай барацьбы проста, так? То бок мы зноў проста ператвараемся ў гэты Bloodlands, які дапісваў таксама і Снайдер, так, і нічога новага, так? Bloodlands, да. Так. Blood это як бы грёбаны, але ў пэўным сэнсе Bloodlands это Bloodylands дакладна. Bloody так само. Да, можна канстатаваць, што па тым тэндэнцыях, якія ёсць ад штатаў, ніхто ўцягваць Беларусь назад у заходні свет не збіраецца. Прынамсі, кадэнцыю гэтага прэзідэнта Штатаў Амерыкі, то дакладна. Фактычна, гэта перадзел свету, можа быць не такі брутальны. Просто, як я разумею, ніхто не хоча, напэўна ж, ядзернай вайны з тых, у каго ядзерная зброя ёсць. У мяне няма, але, і все просто, гопнікі, які ўжо біцца напрамую не хочуць, просто кожны хоча заявіць, вот мы дасюль, як гэта зрабіў Трамп з канцэпцыяй Монро, дактрінай Монро, прабачце. І будзе паміж сабой просто вялікая дамова, як пакт Молатава-Ріббентропа. Для Беларусі гэта азначае, што яна застаецца ў арбіце інтарэсаў Крамля. Як бы гэта ўжо бачна цяпер, максімум на што можна спадзявацца, што там сіх адпусцяць палізняволеных, і можа быць, спыніцца там рэпрэсіўная машына. Можа быць. Але што гэта краіна ў арбіце інтарэсаў Расійскай Федэрацыі, на бліжэйшы час, дакладна, мне здаецца так тут. Нічога новага. Але, добра, мяне больш песімістычны і адначасова больш аптымістычны погляд на гэты ўсе падзеі, бо я проста лічу, што вялікія войны і перадзелы сусвету, яны адбываюцца насуперак волі суб'ектаў. То бок ніхто не хоча вайны, ніхто не хоча прамога сутыкнення, але ўсё ж такі яно адбываецца заўсёды, амаль заўсёды. Вось, і ў гэтым сэнсе нам вельмі важна наблюдаць, назіраць за тым, што адбываецца ў Украіне проста. Я не ведаю, як там замірэнне гэта ці будзе, ці не будзе. І тады па яму, па гэтаму лёсу Украіны мы будзем бачыць проста, дзе пройдзе гэтая мяжа. Вось, дзе пройдзе мяжа паміж сусветамі, так? А я ўсё ж такі веру ў тое, што будзе вялікая бойка, будзе вялікая бойка паміж вось гэтымі сістэмамі. І тут цікавая размова, мы калісьці там па-за нашай размовай запісанай, мы размаўлялі аб гэтым, і размаўлялі аб тым, што асноўныя ўсё ж такі супернікі гэта Кітай і Злучаныя Штаты, і Расія, яна такі джокер. Так? Яна пэўным сэнсе з'яўляецца гульцом, які яшчэ можа абраць бок. Прынамсі, у амерыканскай дактрыне, у амерыканскай нейкай думцы пазіцыя наконт Расіі, яна такая, што Расія гэта хворы, вар'яцкі, але патэнцыйны саюзнік, можа быць, вось, у вялікай вайне. Што на гэты конт можаш сказаць? Тут
не тое каб саюзнік, просто гэта галасы тыя, хто можа трохі больш, я не маю паняцця, хто ўвогуле нашы размовы збіраецца слухаць, але яшчэ да прыхода Трампа да ўлады, калі хтосьці б там сачыў за think-танкамі рэспубліканцаў, бо яны ж, дзве партыі нікуды не дзеюцца, там ёсць людзі, яны працуюць і пішуць свае геапалітычныя сцэнары. Зноў ж, нічога асабліва новага не адбылося. Яны гэтую ідэю пра тое, што галоўным для Амерыкі з'яўляецца, каб Кітай не стаў занадта крутым і не стаў моцным. І там суб'ектнасці Расіі у гэтай парадыгме, на першым месцы ідзе формула супрацьстаяння ЗША і Кітая. Там пра ніякую Расію не ідзе, ёсць два вялікіх, супервялікіх гульца і that's it. І ўжо дзеянні, звязаныя з Расіяй, вся дыпламатыя, ваенная, яна накіравана толькі на тое, каб Расія не стала цалкам залежнай ад Кітая, і, адпаведна, Кітай бы не вырасла ў сваім плыве. Роўна тое, што дзейнічае да Беларусі. Давайце не дадзім Беларусі быць цалкам залежнай ад Расіі, як матрёшачка, такая, матрошка thinking. Вось. І ў гэтым сэнсе гэта прадказальна для ўсіх, хто хоць троху чытаў іх аналітыку, і гэта казалі, мы не хочам, каб Кітай быў занадта моцным. Таму мы будзем што? Мы будзем прыкальміраваць Расію. Напрыклад, Украінай, напрыклад, Донбасам мы бачым, як адбываюцца перамовы, і некай падтрымкі рэальна для Украіны не ідзе ціск, ідзе залагоджванне Расіі, даць ім, каб яны мелі нешта і нібыта супакоіліся. Гэта добра бачна. Але, тут... Я магу ведаць, ты сказаў цікавую рэч, што суб'екты і той, хто лічыць сябе самым суб'ектным і важным, ён часта можна там паслізнуцца ці нешта можа здарыцца, то тут маё генетычная памяць, моя беларуса, яна можа спадзявацца толькі на тое, што проста рускія зробяць нейкую херню. Напрыклад, пачнуць зарывацца, так бы мовіць, і пачнуць нейкую вялікую вайну яшчэ і ў Балтыі, ці проста на НАТО кінуцца, палічыўшы, што ніхто не будзе бараніць гэтыя краіны, і проста трэба пашыраць сваю сферу ўплыву, пака трэба, як яны кажуць, каваць жалеза, пака яно гарячо, так? Смекалка. Вось. Яны такія джокерам сваім вар'яцкім гэтым будуць гуляць, толькі на гэтае спадзяванне, але гэта спадзяванне на вялікі шухер, як ты казаў, так, проста, і ўсё. І толькі тады мы абмалявалі вельмі, дарэчы, непрыемны сцэнар для Беларусі, для беларусаў, мне падаецца, як нацыі, так, у якім нас можа выратаваць проста толькі вялікая катастрофа сусветнага такого, прынамсі, еўрапейскага маштабу, як нацыю проста, ад папраглынання, ад знішчэння, ад гэтага імперскага проста уплыву расійскага, не? Ці змена парадыгмы Кітая проста, я ведаю, што багата хто з людзей, у іх пастаянна ёсць такая думка, што а чаму б Кітаю там, не напасці власна на Расію? Армія якой відавочна не такая другая ў свеце, як яна пра сябе думае, але я хочу тым, хто нас сур'ёзна слухае, падзяліцца такой рэчу пра Кітай, што все ж паміж сабой павязаныя, і гэта вельмі цікавая гульня дыпламатыі і вайсковых хітрасцяў. Штука ў чым? Проста побач з Кітаем, у Кітаі ёсць сваё спаборніцтва з Індыяй, за лідарства канкрэтна в Азіі. Плюс Кітай, ён ёсць такой іконай для краінаў глобальнага поўдня, ўсіх тых, хто Амерыку не дужа любіць. Гэта ў тым ліку Лацінская Амерыка, адна з краін, з якой толькі што зазнала канкрэтнай інвазіі ў сябе. Але Кітай всю дарогу свайго развіцця, ён пазіцыянуе сябе як краіна, якая ніколі нікуды не ўрываецца, не вторгаецца, не робіць захопаў. Гэта вельмі важна, таму што вось гэта кола сяброў Кітая, ці вымушаных сяброў, ці таксічных сяброў, ведаеш, якія проста баяцца, так вось робяць, каб іх не бесіць, бо як толькі Кітай, не знаю, заходзіць ва Владзівасток, весь глобальны поўдзень, вся Лацінская Амерыка адразу ў Кітаі расчароўваецца. Так кажа, напрыклад, а чым вы адрозніваецеся? Гэтых імперыялістаў капіталістычных, так? І вось тут пытанне, але мы бачым весь час сутыкнення каштоўнасцяў розных, як з гэтай Венесуэлай, што дыктатура так, народу вельмі цяжка, гэта праўда, і тое, што дыктатар гэты больш не існуе, харошы факт.
Так, але ўсё ж такі што будзе далей, па-першае, так, а па-другое, калі мы ўжо пачалі размаўляць пра інвазіі там розныя і пра імперыялізм як з'яву такую сусветнага памера, там маштаба, то давай тады абмяркуем, што адбылося ў Венесуэле. Бо мы ўжо размаўляем пасля вось гэтых падзеяў, якія былі з выкраданнем з Каракаса, выкраданнем, не ведаю, можа быць, я так это акрэсліў, з выкраданнем з Каракаса Мадуры, і пры ўсіх нашых, мне падаецца, прынамсі, пры ўсёй маёй непавазе да гэтага чалавека, я хачу падкрэсліць, што ўсё ж такі амаль ніводная там інвазія Злучаных Штатаў, прынамсі там на працягу там 30 гадоў, яна чымсьці добрым не скончылася для народа, які яе перажыў. Што на гэты конт можаш сказаць? Не, ну так, пагаджаюся. Просто сапраўды, як уже ў пачатку казаў, тут сутыкаюцца дзве, ну, адна, все круціцца вакол адной адвечнай такой дылемы, як знікаюць, як можна неправавы рэжым ладыснавання замяніць на прававы, але прававымі метадамі. І звычайны адказ ніяк. Гэта сапраўды так. І мы, беларусы, гэта разумеем вельмі добра, бо намагаліся і ў 20-м годзе таксама вельмі прававымі, там, не ведаю, вельмі такімі рахманнымі метадамі неяк гэта змяніць. Бо, ну, сінія пальцы, як бы, у сусветнай гісторыі, яны прававымі метадамі не пакідаюць сваё месца. Дуже багата мы пра гэта ведаем у абмеркаваннях, там як. І, прыклад, адна частка гэтай яснай дылемы простая. Там Венесуэла сама па сабе, яе народ, людзі, і ты глядзіш, як радуецца вся дыяспара шматмільённая ва ўсім свеце, і людзі ўнутры краіны, бо, ну, гэты рэжым іх задзяўбаў, гэта факт. А другі такі факт, такі ж самы факт, што было парушанае, ну, міжнароднае права, у цэлым, ну, нават бюракратычны парадак дзеянняў Злучаных Штатаў Амерыкі быў парушаны. Праз Кангрэс яны не ўзгаднялі гэтыя дзеянні. Ну, гэта іх унутраная справа, я не буду, канешне, лезть у другую краіну. Але ўсё ж такі гэта вялікая імперыя, так? Да, давай паспрабуем яшчэ такую дадаць бонус. Унутры штатаў, ну, гэта дзеянне гвалтоўнае да ўнутры штатаўскага права, бо падобныя дзеянні без зацверджання Кангрэсам не маюць рабіцца. І гэта выклік, ну, для Злучаных Штатаў Амерыкі як для краіны, якая все-таки ганарыцца сваёй гісторыяй там і правамі. Гэта і зноў вось гэта канкрэтна іхняя там унутраная справа, якую ім трэба неяк пераварыць, ператравіць, нешта з гэтым зрабіць і жыць далі. Ну і трэцяе, як бы ўжо топ, гэта зорачка чырвоная на крывавым торце, да, тое, што гэта права ўсё ж такі міжнароднае, і так ці інакш, ну, яно нікуды не падзелася. І як вось тут выбудаваць баланс таго, што да, гэта быў рэжым дрэнны для людзей, людаецкі, але замянілі яго менавіта. Ну, мы гаворым літаральна праз пару дзён, не ведаю, калі гэта размова выйдзе, тут все ў працэсе, і штодня нешта разварочваецца. Ну, паглядзім на логіку далейшых дзеянняў. Тут толькі адно можна сказаць, што ўсё ж такі у штатаў і ў міжнароднай супольнасці ёсць там некалькі дзён, тыдняў далейшымі дзеяннямі паказаць, як яно будзе. Бо вот мы зараз, ну, мы зараз знаходзімся ў шостым, так. У 6 студзеня мы знаходзімся. І калі што, сёння весціла там віцэ-прэм'ерка, што яна будзе кіраваць краінай, прынамсі ў той перыяд пераходны нейкі там, які будзе адбывацца. А колькі ён будзе, невядома. І мы ведаем, што краіна падзеленая ў пэўным сэнсе, і пагроза грамадзянскай вайны, яна заўсёды застаецца ў такіх сітуацыях. І мы ведаем добра, якая традыцыя у Лацінскай Амерыцы ёсць вайсковых хунтаў, і якая традыцыя ёсць грамадзянскіх войнаў, і што ўвогуле можа адбывацца, так? То бок мы падкрэслілі, што гэта было парушэнне міжнароднага права, але ўсё ж такі яшчэ будзем разглядаць, як гэта адаб'ецца на далейшых там, ну, на далейшым лёсе Венесуэлы. Толькі яшчэ, што хацеў бы падкрэсліць я ў
в этой сувязі, што сама Венесуэла, яна з'яўляецца такой краінай, сидзячай на нафце, так? І яна ў гэтым сэнсе вельмі адрозніваецца ад Беларусі, напрыклад, так? Калі параўноўваць, калі мы ідзем у гэты бок. І таму вось гэтыя ўсе размовы наконт таго, што ўсё ж такі нафта, яна не павінна ісці ворагам Злучаных Штатаў. Мы вяртаемся зноў да гэтага, так? Што ўсё ж такі супрацоўнічаць там з Кітаем не трэба было, і вось тады ўсё было добра, так? Мы бачым, што Амерыка дзейнічае зноў пры гэтым, прынамсі, прэзідэнце, яна дзейнічае, сыходзячы са сваіх нейкіх камерцыйных, карысных інтарэсаў гаспадарчых таксама і геапалітычных. Яна нават не ведаю, не падкрэслівае, што гэта была нейкая інтэрвенцыя дзеля дэмакратычных зменаў, так? І мы бачым гэта таксама па сёння. Яны не намагаюцца змяніць сістэму, не намагаюцца чавістаў змяніць. На жаль, так, для нас, таму што, да, гэта ж дэмакратызацыя, можна сказаць, супраць, да нешта супрацьлеглае таму, як разумее сябе містер Трамп і яго рэспубліканская партыя. І ўсё, што пра дэмакрату, я трохі жартую, але чым больш жартую, тым больш мне здаецца, што я не жартую. Перша, напраму ім сказана, што мэту дэмакратызацыі больш не малі. Гэта было ўжо ў мінулым годзе сказана словамі і дзеяннямі, тым самым закрыццём USAID, уласна, дзе было сказана, камон, нам больш не цікава займацца каштоўнасным парадкам света, да, мы будзем займацца сваімі інтарэсамі. Вось мы бачым зараз другую серыю марлезонскага балета. Все даволі, дзіўнага нічога. Нам адзінае, што, напэўна, трэба дбаць пра сваё. Гэта добрае, напэўна, нагадванне пра тое, што той, не знаю, бурбалка, з якой я сам дакладна ёсць, з упаваннямі на заходні свет, на Амерыку і на правы чалавека. Мы з імі прайшлі нейкі час, таму што яны дакладна былі лепшымі за тое, што нам з усходу прапануюць. Гэта праўда? Гэта сапраўды так. Быў канфлікт імперыяў, канфлікт сістэмаў, і тое, што прапанавала заходняя мадэль, яно было для нас больш прыемным. Я знаходзіў там больш плюсаў, мае сябры. І ўсё, але ў выніку, мы дбаем пра сябе, ніхто пра нас не падбае. Зноў-такі, трохі кэпаўская такая выснова, але я думаю, што вось эта плевуха, якую мы все атрымалі, яна такая, працверазець трэба, і узгадаць, што ні Вашынгтон, ні Брюссель не займаюцца пунктам нумар 1, там Менск, Беларусь рабіць і ніколі не будуць. Вось і все. Я вось спытаўся сёння у чата ГПТ, а ўвогуле, а якія думкі існуюць вось у там топавых мыслителей, там якія ў Злучаных Штатах займаюцца геапалітыкай, там палітыкай знешняй, наконт усходняй Еўропы, Украіны і Беларусі. І вось чатик не ўсё распісаў наконт усходняй Еўропы, наконт там Украіны, а потым падкрэсліў, што Беларусь сістэматычна знаходзіцца як сляпая пляма. Вось, то бок яны яе разглядаюць выключна як арэну барацьбы, як мы ўжо казалі, так? Як такое проста сфера ўплыву Расіі і частка, як частку там расійскай гэтай раўніны, так? Як, там, плоскай зямлі расійскай. Вось. То бок, можа быць, так заўсёды было? Маё пытанне такое. Можа быць, так яно і застанецца. Мы проста гэта для сябе адкрылі, але Беларусь ніколі яна не была сфер інтарэсаў нейкіх захаду. Яны ніколі там не хацелі штосьці змяняць, штосьці рабіць, выцягваць ад Расіі, гэта адцягваць нас. Слухай, хацелі, але да пэўнай мяжы, калі мы тут размаўляем вось роўніка пра нашу геаграфічную пазіцыю, да, як краінам Балтыі
у свае часы краіны захада 100 гадоў таму, ў прынцыпе, ўпісалі ў сваю сферу інтарэсаў, як Вялікая Брытанія, напрыклад. І дзякуючы чаму тады ў краін Балтыі была гэта перадышка дэмакратыі ў 20 год да існавання, калі яны мадэрныя дзяржавы, ну, крута яны паспелі папрацаваць вельмі багата. Ну, дагэтуль яны стаяць на гэтым, гэта падмурак на гады, на далейшае існаванне гэтых нацый, тое, што ў нас амаль... Военны час, так, Польшы, там, напрыклад, таксама да. можна Ну, дадаць. нават тут бліжэй краіны Балтыі, Польша все-таки, ну, і троху больш на захад, і па ўплывах, і па сувязях, але абсалютна канкрэтна тады заходняя падтрымка спынілася, ну, на Літве, Латвіі, Эстонії, а да Беларусі не дайшла. Калі там каго там урад Улманіса вывозілі брытанцы, да, на сваім флоце, і ўсё такое, то ў нас была толькі БНР, ну, зноў мы немало паспелі, зноў не хапіла войска, ну, то это тое, што пачалася наша размова, так, свайго тлумачэння імперыяльнасці і вось гэтага складніка вайсковай сілы, мілітарнасці. Гэта застаецца у сённяшняй рэаліі, дзе людзі, якія адкрыта змагаюцца в ЗСУ на баку Украіне, яны нумар 1 у сферы інтарэсаў беларускіх спецслужбаў, ну, апазіцыянеры яўна на другім, як бы, ўсё, што звязана непасрэдна са зброяй, з магчымасцю, ну, сілавых сцэнароў. Ось там бачна гэта пад прыцэлам першасным, бо гэта тое, што змяняе рэальнасць. Гэта тое, што змяняе рэальнасць. Ну, і асабліва сёння, калі вось такое коіцца ва ўсім свеце. Ну, то бок мы зноў вяртаемся да нашых вось гэтых урокаў гісторыі, якія нам трэба сабе там, як Караль Наўродскі казаў, трэба прыробіць нам wszystkim. Вось, размаўляючы пра БНР, так, што знаходзячыся ва ўмовах турбулентнасці такой вялікай, не ведаю, вялікага крызісу, ўсё ж такі мы не маглі скарыстацца шансам, у адрозненне ад Балтыі, ад балтыйскіх краінаў, напрыклад, так. Чаму? А чаму так адбылося? Вось давай мы, не ведаю, мне цікава вось гэтая тэма, цікава вось пра гэта таксама паразмаўляць, што мы можам для сябе сёння усвядоміць у вось гэтым кантэксце гістарычным, гледзячы на БНР, на дзеячаў БНР, на той, што яны змаглі, што яны не змаглі, і як, можа быць, нам трэба дзейнічаць, калі пачнецца вялікі шухер, як ты казаў, так, і, можа быць, што нам трэба рабіць, каго трэба падтрымліваць, і што, ну, аб чым марыць, думаць, і гэтак далей. Урокі гісторыі. Ну так, гэта вельмі важная рэч, мне падаецца. Мы па адных і тых жа граблях скочым просто цэлы час. Слухай, ну найперш, я думаю, галоўны урок БНР у тым, што нават ідэалістычныя праекты могуць працаваць потым стагоддзямі. У БНР была вельмі слабая вайсковая моц, мы гэта ведаем. Але нават тое, што гэта было аформлена як ідэя, ну вось я да ўсіх спрэчак там вакол офіса, там пашпартоў, што гэта фейк, не фейк, гэта бірюлькі, навошта гэта трэба. Гэта не так, таму што, ну, давай ўсё, у нас сёння такі размова реал-політик, што працуе, што не працуе. Так. Без БНР як бы не адзначалі там яе, не ацэньвалі ўзровень яе дзяржаўнасці, нават дакладна. Не было б БССР, напрыклад, да, это тое, што я збіраўся сказаць. Гэта было картай пераканання бальшавікоў, Масквы савецкай на той час, бо БССР багата ў чым рабіўся, просто, ну, як антытэза БНРу. І ўжо гэтая суб'ектнасць, яна просто была прагаворана, да, вось гэтай банальненькай, як бы, магчыма, толькі гэтую дамову трэцім нашым статутам вялікім, да, 25 сакавіка падавалася б, ну, вот, што там хейтары кажуць, ну, просто паперка, у вас нічога няма. Але каб граць супраць тых, хто можа выкарыстаць гэта на сваю карысць, да, так, напрыклад, палякаў і так далей, бальшавікі былі вымушаныя прызнаць суб'ектнасць беларусаў, або нават нацягваць гэтую саву на глобус, так, і гэтых беларусаў рабіць там на свой капыл. Все
Все пачалося са слова, як паглядзі на Канстытуцыю Літвы, ты ўжо упомянуў гэтае слово, ну і пытанне там любімае пра Вільню. Это вельмі рэдкая канстытуцыя, дзе напісана Рэспубліка Літва са сталіцай у горадзе Вільнюс, да? Ну, мала хто гэта пісаў. Ну, было змаганне інтэлектуалаў, не будзем зараз разжигаць эту тэму, але, ну, яны словамі гэта аформілі на ўзроўні самага важнага для іх, як для мадэрнай нацыі дакумента, ну, таму што гэта балела, і яны так і напісалі. Мало, ну, я не ведаю, ну, трэба, да, вот, пагугліць з цікавасці, у Канстытуцыі якой краіны прапісана сталіца, от што са сталіцай у гэтым горадзе. Ну, гэта частка іх нацыянальнай ідэі проста. Ну, на той момант, да, гэта было, значыць, важна, гэта грала, ну, нацыя можа змяняць, дзе ў іх сталіца знаходзіцца, да, спытайце ў казахаў. Або ну, 3, напрыклад, рабіць так, як ЮАР. Ну, да, ты можаш рабіць што загодна, і гэта нават троху дзіўна, ну, з магчымых там разважанняў, бо Канстытуцыя, яна звычайна пра агульны ўклад, а сталіца гэта ўжо, ну, бюракратыя, міністэрыя, як бы. Ці можа быць жа ж так, што год сталіца тут, ну, я не ведаю, ратацыі могуць быць сталіц, я думаю, да гэтага дойдзе ў нейкіх краінах. Вось, ну, як прыклады таго, як працуе слова, як працуе ідэя, і гэта не рэвізіянізм, там, што да Літвы, да Вільні, гэта просто добры прыклад. Вось, яны так прапісалі і далі, ну, зноў, у ўсіх далейшых спрэчках, гэтай размове там са Сталінам, ну, і далі гэта і гучыць. Нават зараз, калі гэты срач ідзе там у Фейсбуку, ну, гэта пастаянны аргумент, і ён працуе. Тое самае з БНР, гэта акрэсленасць, і мы не мусім з гэтага сыходзіць, ну, з таго, што ёсць такая нацыя, у яе ёсць суб'ектнасць, яна вельмі зараз, да, паганым стане, але яна не знікла. Хачу падкрэсліць, што у сувязі з гэтым, што ты сказаў, я хачу падкрэсліць, што мы ўсё ж такі знаходзімся сёння пры ўсіх там размовах, пры ўсіх там, можа быць, недахопах у лепшым стане, чым знаходзіліся дзеячы БНР, так? Гэта людзі, якія рабілі амаль немагчымае. Яны рабілі штосьці, што чаго не было перад імі, ім трэба было сцвердзіць, што ёсць такая нацыя ўвогуле беларусы і што яны мусяць заняць свой пачэсны свой пасад між народамі, так? А сёння ўсё трошкі выглядае інакш. Мы ўжо ёсць на мапе. Вядома, што мы там залежны ад Расіі, вядома, што у нас там некая дыктатура, тыранія, але гэта проста пэўны этап, мне падаецца, так, пэўны этап нашага жыцця як нацыянальнага арганізму, так. Па хуткаму ChatGPT падказвае, у якіх яшчэ канстытуцыях прама прапісана сталіца, і гэта Расія, Германія, Іспанія, Кітай і Бразілія. Ну, трэба яшчэ пераправерыць, але я хацеў гэты спісак хуценька прабегчыся. Не вельмі добры кампанія ў літоўцаў. Не, ну, слухай, это ж розныя, ну, розныя прымушалі фактары гэта зрабіць, але тулза, механізм вось быў адзін, ён сыходзіўся, таму што былі такія суперважныя. Дарэчы, дзіўна, чаму ў Расіі, напрыклад, гэта сталіца прапісаная, таму што ў Расіі заўсёды гэты амбівалентнасць, гэты дуалізм Петербургу і там Масквы, так, можа быць, праз гэта, не ведаю. Ну, але і Бразіліі таксама вельмі цікава. Бо яны не хочуць, каб Рыо-де-Жанейро ўсё ж такі была сталіцай. Я так разумею. Усё зрабілі супраць гэтага. Можа, трэба займацца проста паралельнымі праграмамі, вернем там Расію в Петербург, в Расію. Такія штукі запускаць. Дарэчы, у Бразіліі перанос сталіц, і гэта багата за сабой пацягне. Я не про Літву, хай літоўцы. Ну, так. Я просто ж таки хацеў нас вернуць да гэтай размовы з тым, што мы знаходзімся ў лепшым стане сёння, чым знаходзіліся дзеячы БНР, бо ім трэба было даказаць просто, ну, не давесці гэта да ўсіх, што вось ёсць беларусы нейкія, яны хочуць дзяржаўнасці, яны хочуць існаваць увогуле як суб'ект, нават як там, добра, не як суб'ект там незалежны, але як суб'ект там некай федэрацыі патэнцыйнай ці яшчэ неяк. А сёння мы існуем у ООН, як там ААН ёсць гэтае там сцверджанне, што ёсць такая краіна. Краіна сузаснавальнік. Ну, так, увогуле падкрэсліваючы важнасць гэтых паперак, так, як ты казаў. Важнасць нейкіх
вось проста сцверджанняў там ідэалістычных нават калі-нікалі. Ну да, я збіраўся гэта сказаць пра ААН. Просто паглядзім, як будзе ўсё разварочацца вакол Венесуэлы і сама вага ААН, якой будзе, але так, пра ўсе фэйкавасці там БССР і УССР, але да, мы сапраўды адна з краіна заснавальніца ААН, бо тады чамусьці СССР такі хацеў паказаць сваю максімальную дэмакратычнасць, і былі там і Беларуская Савецкая Рэспубліка, і Украінская. Ну і параўноўваючы, неважна, у гістарычных параўнаннях, да, сапраўды за 100 гадоў нашая суб'ектнасць пры вельмі цяжкім стане на зараз, яна ўсё адно прыбавіла. Яна прыбавіла і ў самаідэнтыфікацыі, нягледзячы на фантастычную там русіфікацыю, але гэта як з мовамі там англійскай у Брытаніі і ў Штатах, гэта беларусы, і чым больш зараз найперш ідзе вайна, і бачна рускіх турыстаў, тым больш усе беларусы ўнутры Беларусі, яны бачаць, наколькі яны адрозніваюцца ад расіянаў. Гэта все на побытавым узроўні ведаюць. Сутыкненне з іншым заўсёды прымушае цябе неяк асэнсоўваць уласную ідэнтычнасць, так? Уласную ідэнтычнасць, тут па-першае, па-першае, павалілі турысты в Беларусь, і все гэта пабачылі, па-другое, багата хто жыве ўнутры краіны, цяжка зрабіць візу шенгенскія, людзі, хто не ездзіў в Расію, пачалі туды ездзіць, у іх багата, я ведаю, уражанняў і самых Бо ім заўсёды казалі, што мы ж адзін народ, так, мы ж беларусы, проста рускія за знакам якасці, не? Да, гэта была адна з такіх вельмі подлых пастак прапаганды, таму што беларусы беларускую прапаганду больш крытычна ўспрымалі, таму што вось у цябе стаіць тэлевізар, і ён брэша. А як ты ведаеш, што ён брэша? Таму што ты выйшаў з хаты, памацаў рэальнае жыццё і бачыш, гэта не так. А калі ты глядзіш маскоўскае там тэлебачанне, ты ж там не існуеш, не бачыш... Табе падаецца, што гэта штосьці, што мае дачыненне да рэчаіснасці. Ты ж не бачыш іх праблемаў на зямлі. Калі хтосьці пачаў выязджаць, я ведаю, там па сваіх знаёмых бы, не маем куды падацца. І адразу у людзей нармальна мазгі становяцца на месцы, і што мы не адзін народ, як высвятляецца. І гэта галоўнае. Добра, тады мы ўсё ж такі разумеем, што нейкі крок наперад мы зрабілі як нацыянальная супольнасць, так? Але проста яшчэ адно пытанне, якое ў сувязі з гэтым хацеў бы падняць, гэта пытанне таго, ці актуальныя зараз увогуле мадэрныя нацыі, як тып арганізацыі супольнасцяў, тып арганізацыі нейкіх палітычных там адзінак. Вось што ты на гэты конт можаш сказаць? І гэта вельмі, мне падаецца, актуальна ў сувязі з размовай пра дэкаланізацыю, з размовай пра імперыі, пра нацыі. Бо ведаеш, чаму я падымаю гэта пытанне? Таму што заўсёды нейкая такая супрацьстаўленне ёсць. Нацыя і імперыя, так? Дэкаланізацыя, там, каланізацыя, так? То бок нацыі ў нашым такім падсвядомасці нашай, мне падаецца, яны супрацьстаяць імперыям. Ці гэта не так? Так, а што, імперыя не можа быць мадэрнай, Расійская Федэрацыя? Это не мадэрная імперыя? Я проста хачу вызначыцца хутчэй з нацыянальнасцю, так, з нацыянальнымі дзяржавамі, бо імперыі для мяне гэта нейкае метафізычнае паняцце больш, нават не палітычнае, бо імперыя, яна заўсёды мае прэтэнзію на тое, каб быць універсальнай, калі заўгодна, мадэлью існавання чалавечых супольнасцяў, так? То бок імперыю не можа быць некалькі, прынамсі ў самым наратыве імперыі. Імперыя заўсёды гэта штосьці, што прэтэндуе на тое, каб існаваць як адзіная з магчымых толькі супольнасцяў, так? А нацыя ўсё ж такі яна лічыцца з тым, што існуюць іншыя нацыі. Яна мае межы, а імперыя не мае, кажучы словамі аднаго дыктатару. Чакай, я просто пачынаю реально трохі блытацца. Давай пачнем... Ці не фэйкавая гэта дыхатамія проста мадэрнасці і імперыяльнасці? Я задаў пытанне, каб зразумець. Там Злучаныя Штаты,
ці Америка. Ну, наприклад, ми їх уявляємо як імперії, розуміємо як імперії. Яны модерныя ці не? Ці, по-твоєму, модернасць просто не може примінятися до імперії? Як Гэта просто як блытаць чырвонае з круглым. Ну, я так і адчуў, я таму задаў пытанне. Для мяне просто гэта не істотна ў дачыненні да імперыю. Імперія можа быць і старажытнай, і сярэднявечнай, і мадэрнай, гэта не істотна. Просто нацыі я разглядаю хутчэй як з'яву гістарычную. Я гэта падкрэсліваю і хачу адзначыць, што на пачатку я таксама прамовіў, што імперыя гэта з'ява ўсё ж такі, якая перш за нацыі, так? Найперш з'явіліся імперыі, а пазней толькі з'явіліся нацыі. І нацыя гэта проста адзін з тыпаў арганізацыі палітычнай супольнасці. Напрыклад, поліс, там горад-дзяржава, гэта таксама адзін з тыпаў арганізацыі. Ну, можа быць, я не маю рацыі, ты можаш гэта аспрэчыць. Мне проста падаецца, што трэба размаўляць вось у катэгорыях. Ці мадэрная нацыя, ці нацыя, нацыянальная дзяржава ўвогуле гэта актуальная сёння палітычная форма арганізацыі супольнасці вось чалавечай. Слухай, ну актуальная, чаму не? Хоць яны могуць быць рознымі. Ты пачаў мяне блытаць. Сорі, я не хацеў. Не, ну зноў, тут ведаеш, пачынаецца такі гоп-стоп. Ну а што такое актуальнасць? Ну, краіна ў некаторых і не мадэрныя, і не дэмакратычныя лады існавання здаюцца ім актуальнымі, да? І ў людзей, ну, не знаю, наколькі ўсё добра, але вось так яны існуюць, і яны думаюць, ну, это актуальна, вось мы так жывем. Не знаю, паўночная там Карэя, да, напрыклад. Ну. У сувязі з чым я гэта кажу? Я просто хочу падкрэсліць, што тэхналогіі, увогуле змена нейкага, можа, рытму жыцця, яна проста змяніла трохі арыентыры, можа, чалавека. І сёння шмат каго можна пачуць, што окей, там, добра, нацыя мадэрная, гэта што? Гэта, найперш, гэта інстытуты нейкія на мове, так? Гэта, ну, на мове кажу не на мове беларускай, а на мове ў прынцыпе. Гэта войска прызывное, так? Нейкае там агульнае войска. Гэта там падаткавая сістэма, бюракратычная сістэма, якая была створана там пасля французскай рэвалюцыі. І вось гэта ўсё нейкія прыкметы там мадэрнай нацыі. Ну, слухай, для мяне і думка, і далейшая выснова, у маёй галаве ўжо некалькі гадоў яна жыве, я дзеліўся там сацыёлагамі ў пытаннях, што для мяне першасным для мадэрнай нацыі сёння ёсць адчуванне грамадзянскасці. І ў 20-м годзе, ну, беларусы, як нацыя, праявілі менавіта гэта. І я не буду зараз кранаць там моўнае пытанне. Ці геапалітычнае... Да, ці пытанне сімвалаў, хоць нацыянальная сапраўды дастала столькі народу, што все, хто там олдфагі, ну, былі здзіўлены, не важна. Я шчыра быў таксама здзіўлены. Да, ну, багата хто быў здзіўлены, зноў, не трэба перабольшваць, гэта было абрана проста, я так думаю, ну, як сімвал антылукашэнкі. Што ў нас? Антылукашэнка гэта БЧБ, значыць, мы все бярем... Ну і добра, што... Нет, я-то рад... Добра, што яны выцягнулі не трыкалор, так, а не БЧБ, менавіта. Вось, і найперш, і гэтае выказванне, якое гэта выказванне грамадскае, мы хочам кантраляваць сваё, я хачу, сваю краіну, сваё жыццё. Гэта пазіцыя грамадзяніна. Гэта выступалі грамадзяне Рэспублікі Беларусь. Так, мы хацім быць суб'ектамі вызначэння свайго лёсу, так? І ў гэтым, ну, як вечным мадэрным пытанні нашай нацыі, сацыёлагаў пра нацыянальнае грамадзянскае, я абсалютна пэўны, што эвалюцыйны шлях і што калі грамадзянская пазіцыя ёсць, яна ўжо нікуды не дзенецца, за ёй прыйдзе і нацыянальная. Гэта будзе абсалютна натуральным працэсам. Ну, бо ўжо калі ты сябе атуліў як грамадзянін, і ты зразумеў, што ты хочаш, каб краіна ад цябе залежала, а не толькі ты ад яе, гэта прыйдзе. Ну, гэта што да вечных пытанняў беларусіфікацыі за 3 гады, ці за 2, ці што вы, да, праклятыя фашысты, вы хочаце все тут навесці, на штыках, сваю Беларусь,
Ну, вот это все вядомы, гэты срачик. Прымусіць бабу Таню размаўляць бабу па-беларуску. Таню, да, баба Таня і так гаворыць на нармальнай трансляцыі, ну, што ўсё гэта будзе. Я ў гэтым сэнсе вельмі странным, такім чынам аптыміст, што пасля таго, як было праяўлена жаданне быць грамадзянскай краінай, ну, яно пацягваецца і так, да, гэта дзіўны рух, які мог бы быць значна больш хутчэйшым, але людзі праяўляюць гэта нават сёння, нават жывучы ў Беларусі, прабачце за гэтае нават, хто там жыве, ну, таму што нам з эміграцыі гэта ў пэўным сэнсе здаецца штодзённым такім подзвігам, да, і мы ведаем, бачым, што адбываецца з песнямі, запытам там на мову, на розныя рэчы, ну, окей, вось так, ну, медленно, ну, да. Ну, так а што ж, калі мы мераем сёння всё лінейкай, што было 100 гадоў таму і што сёння, ну, насамрэч гэта прагрэс з усімі тымі, тут рубрика Fuck Up Night, ведаеш, гістарычны Fuck Up Night мусіць быць, з усім тым, наколькі багата не было, ну, так ці інакш, не зрабілася, як любяць казаць чэхі, в пасіве, каб ніхто не быў вінаваты. Багата што не зрабілася, але ідэнтычнасць і суб'ектнасць краіны дакладна за 100 гадоў значна палепшыліся. Ну і гэта вельмі аптымістычная нота. Я б, можа быць, нават нашу першую размову, наш такой пілотны кавалачак падкасту, я б на гэтай ноце і завершыў. І мы буквально, да, скажам, чаму гэты падкаст называецца «Чужая ніва», потому что мы ж нічога не сказали. Вось. Чаму он так называецца, наш падкаст, Сергей? Ну, я не ведаю, просто вось такая была прапанова. Моя жонка сказала, што гэта лепшае з таго, што мы прыдумалі. Да, ну, раскажу, было некалькі варыянтаў, былі накіданыя розныя варыянты рознымі вялікімі мыслярамі сучаснасці. Вось. І адзін з іх, я сказаў іншы з іх, Сергею, пакажы жонцы сваёй, і хай яна зробіць гэты выбар. Вось, і яна зрабіла гэты выбар, і падалася гэта назва іранічная, і дзякуем ёй за гэта. Так, дзякуем. А наступны падкаст, калі хочаце, каб быў падкаст з маёй жонкай таксама, які будзе называцца «Пад абцасам», тады ставце падабаечкі. Тут трэба прасіць там донаты, падабайкі. Ну, падпісвайцеся прынамсі. Падпісвайце прынамсі, так. Да скорага. Вівала Беларусь.